Беларускага паліва на расійскіх АЗС істотна паменее. Старадаўнія сядзібы, палацы ды фальваркі, што нагадваюць пра еўрапейскае мінулае Беларусі, могуць пайсці пад бульдозер. Дзіцячая гульня з запалкамі на Смаргоншчыне скончылася пажарышчам на 12 000 рублёў. Пра гэтыя ды іншыя падзеі аўторка апавяду за найбліжэйшыя хвіліны. Адзін з двух беларускіх нафтагігантаў Новаполацкі «Нафтан» у верасні ідзе на планавы рамонт. Гэта прывядзе да істотнага скарачэння паставак беларускага бензіну і дызелю ў Расею. У ліпені экспарт паліва ва ўсходнім кірунку дасягнуў рэкордных паказнікаў. Прадукцыя беларускіх НПЗ фактычна ратавала расійскі рынак пасля атак дронаў. Аднак цяпер адгрузкі імкліва змяншаюцца, а закрыццё «Нафтану» наймацней ударыць па незалежных расійскіх АЗС. Пры гэтым жыхары памежных з Расіі гарадоў, прынамсі Крычава, ужо адзначаюць наплыў расейцаў на заправачныя станцыі па беларускае паліва. Не застанецца нават камянёў. Паводле дакументаў, што атрымала выданне «Спадчына», мясцовым уладам па ўсёй краіне загадалі тэрмінова скараціць спіс матэрыяльных гістарычна-культурных каштоўнасцяў. Ахоўнага статусу могуць пазбавіць сотні архітэктурных аб'ектаў. Адметна, што пад нож ідэалагічнай аптымізацыі трапляюць помнікі, якія нясуць менавіта еўрапейскі культурны код. Прыкладам, у Клецкім раёне пад пагрозаю 7 з 30 аб'ектаў, што былі пад аховай. Большасць з іх шляхецкія сядзібы. Драўляны палац Радзівілаў, фрагменты фальварку Вайніловічаў, сядзібы Яленскіх, Вендорфаў, Чарноцкіх і Лабоцкіх. Правесці працы для скарачэння спісу мясцовым уладам загадалі да 10 жніўня. Праблема ў тым, што некаторыя будынкі спачатку гадамі не даглядаліся, а пасля іх занядбаны стан можа стацца падставаю для выключэння са спісу. Практыка паказвае, пасля страты ахоўнага статусу гістарычныя будынкі нярэдка чакае знос. Таму эксперты і актывісты бачаць у цяперашняй кампаніі не проста фармальнае скарачэнне спісу, а пагрозу далейшага знішчэння беларускай гістарычнай спадчыны. Дзеянні ўладаў у выкрэсліванні гістарычных аб'ектаў са спісу матэрыяльных гістарычна-культурных каштоўнасцяў прыкмета шматгадовага фіяска дзяржавы ў справе захавання беларускай спадчыны, мяркуе актывіст Юрась Меляшкевіч. У эфіры студыі «Белсат» ён звярнуў увагу, што акрамя загаду аб скарачэнні спісу ў лісце да мясцовых уладаў таксама падымаецца пытанне захадаў, каб гістарычныя аб'екты не прыходзілі ў занядбаны стан. У выпадку неправядзення належных працаў і захадаў за гэта прадугледжаны штраф адміністратыўная, а нават часам і крымінальная адказнасць, бо разбурэнне помніка наўмыснае, гэта ёсць прыкмета крымінальнага злачынства. Пракуратура адносна недавно рассылала такія дакументы, і гэта было вядома. А цяпер вось мы бачым ініцыятыву з боку Совміна, які кажа, ну давайте скароцім гэты спіс, каб нам не напружвацца лішні раз у пытаннях аховы на спадчыны беларускага народа. 34 грамадзяніны Беларусі былі вымушаныя пакінуць тэрыторыю Польшчы цягам мінулага тыдня, бо ўяўлялі небяспеку дзяржаве і грамадскаму парадку. Пра гэта паведамляе памежная служба краіны. Агулам, паводле ведомства, з 10 да 16 жніўня загад пакінуць краіну атрымалі больш за 190 замежнікаў. Беларусы ў гэтым спісе колькасцю саступаюць толькі грамадзянам Украіны. Сярод нашых суайчыннікаў 30 асобаў пакінуць Польшчу добраахвотна пасля рашэння судоў ці іншых органаў. 4 асобаў выслалі ў прымусовым парадку. Як адзначылі ў польскай памежнай службе, сярод асноўных парушэнняў з боку грамадзянаў вылучаецца крадзяжы, кіраванне аўтам у нецвярозым стане, гвалт і захоўванне наркотыкаў. Латвія пачала сканаваць зямлю ўздоўж мяжы з Беларусю з дапамогай геарадараў, каб своечасова выяўляць падземныя тунэлі і падкопы. Да такой тактыкі памежнікі і паліцыя перайшлі пасля таго, як затрымалі групу з 15 мігрантаў, якія прапаўзлі пад агароджаю. Спецыяльная апаратура фіксуе анамаліі і пусткі пад зямлёю, дапамагаючы своечасова знаходзіць падземныя хады. Раней такую ж тактыку мігранты выкарыстоўвалі на межах з Польшчай і Літвой, дзе былі злоўленыя дзясяткі падкопаў. Цяпер менавіта на латвійскі ўчастак прыпадае найбольшая колькасць спробаў нелегальнага пранікнення, што ўлады краіны расцэньваюць як гібрыдную атаку. Ад дзеянняў махляроў не застрахаваныя нават нібыта абазнаныя ў іхных хітрасцях і схемах беларусы. Гэтак у сталічную міліцыю звярнуўся менеджер аднаго з банкаў. Спачатку мужчыну падманулі, выманіўшы код з СМС-паведамлення пры фіктыўнай дастаўцы заказнога ліста ад Белпошты. Пазней жа зламыснікі перайшлі да запужвання сваёй ахвяры. Сначала мужчину обманули от имени Белпочты, после чего по видеосвязи позвонил другой незнакомец.
Он представился правоохранителем и сказал управленцу, что мошенники от его имени якобы перевели деньги преступнику за границу. И теперь по данному факту возбуждено уголовное дело. Чтобы доказать свою невиновность, минчанин согласился пройти проверку Национального банка. Он снял со своих счетов около 35 тысяч долларов США и передал незнакомой девушке, которую считал внештатным инкассатором. После чего взял в разных банках 3 кредита на 140 тысяч рублей, думая, что тем самым закрывает свой кредитный потенциал. Часть этих денег он также передал незнакомке, а оставшийся спрятал под кустом в условном месте. Цягам тыдня мужчыну паведамлялі, што ягоныя грошы прынятыя на экспертызу. І толькі калі махляры перасталі выходзіць на сувязь, ахвяра звярнулася ў міліцыю. Тым удалося затрымаць дзяўчыну-кур'ера. Аднак тая сама была ахвярою зламыснікаў і паспела перадаць кіраўнікам ланцужка асноўную частку грошай. Дзіцячая неасцярожнасць абярнулася буйным пажарам і сур'ёзнымі стратамі. У Смаргонскім раёне каля вёскі Шаматова 9гадовы хлопчык падчас прагулкі знайшоў запалкі і падпаліў сцірту на полі. Агонь імгненна ахапіў сухую салому. Калі пагасіць полымя самастойна не ўдалося, школьнік уцёк і нікому не павёў пра здарэнне. У выніку агонь знішчыў 450 тоннаў саломы коштам больш за 12 тысяч рублёў. Паколькі хлопчык малы для крымінальнай адказнасці, шкоду ў поўным аб'ёме давядзецца скампенсаваць ягоным бацькам. Каля горак у аварыі з удзелам матацыкла пацярпелі 2 асобы. На аўтадарозе Масток-Дрыбін-Горкі 34гадовы кіроўца трактара з паўпрычэпам пры павароце налева не саступіў дарогі сустрэчнаму матацыклу. На відэа, апублікаваным міліцыяй Магілёўшчыны, бачна, як байкер спрабаваў пазбегчы ўдару, але не паспеў. У выніку сутыкнення 62гадовы кіроўца і ягоная 54гадовы пасажырка атрымалі траўмы. Іх даставілі ў шпіталь. Па факце аварыі ладзяць правяранне. Ад цёплага лета да дажджлівай восені. На сёння, 18 жніўня, сіноптыкі абвясцілі штармавое папярэджанне. Практычна па ўсёй краіне чакаюцца зацяжныя залевы, а на паўднёвым усходзе, у Гомлі і Магілёве навальніцы са шкваламі ветру да 20 метраў за секунду. Ратавальнікі папярэджваюць пра рызыку падтапленняў, падзення дрэваў і абрываў электралініяў. Тэрмометры ў большасці рэгіёнаў пакажуць ад плюс 14 да 20 градусаў. Цяплей будзе толькі на паўднёвым усходзе, да плюс 27. Прычынаю рэзкай змены надвор'я стаўся сыход антыцыклону Ральф і прыход магутнага цыклону Маргарет. Агулам увесь гэты тыдзень будзе надзвычай капрызны. Спачатку краіну агорне прахалодная і сырая восень, аднак ужо праз некалькі дзён маятнік надвор'я зноў хіснецца да пацяплення. Калі вы яшчэ не абедалі, гэтае відэа лепш не глядзець. У Лідзе прыгатавалі страву даўжынёю з гарадскі аўтобус і паставілі новы гастранамічны рэкорд краіны. Падчас аўтафестывалю «Тачкі-пікнік» кухары скруцілі гіганцкую 11-метровую шаурму. Эксперты кнігі рэкордаў Беларусі афіцыйна пацвердзілі вынік. Каб памераць страву, спатрэбілася вялікая будаўнічая рулетка. Зрэшты, у соцсетках дасягненне выклікала спрэчкі. Некаторыя карыстальнікі паставілі рэкорд пад сумнеў, адзначыўшы, што гэта хутчэй дзясяткі звычайных страваў, выкладзеных у адзін шэраг. Але гасцей фестывалю нюансу не засмуцілі. Пасля фіксацыі рэкорду ўсе 11 метраў бясплатна раздалі ахвочым. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат а 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў YouTube. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.